Добрый дзень, шановнае спадарства і дарагія сябры. Вось выйшла гуляю па свайму хутару, вакол хутара. Так правільна больш будзе сказаць. І вось разважаю, будую планы на перспектыву. Як вы ведаеце, в 60 год я прыняла рашэнне разам з мужам з'ехаць на хутар у вёску. Дзеці ўхвалілі нашае рашэнне. Ну, можа, не ўсе так і ўжо і ўхвалілі, некаторыя сумневам вялікім, але падтрымалі. І вось мы 4-ю зіму рыхтуемся тут зімаваць. Ствараем планы. Перспектыву маем на будучыню. Гэта самае галоўнае. Ну і расказваю, як нам тут жывецца. Правялі зручнасці у хату. Хатка наша маленькая, простенькая. Жывем таксама зусім проста, па-вясковаму. Тут моладзь у вёсцы зараз так не жыве. Але мы ўжо на гэтым не замарачваемся. На ремонтах, на розных такіх, ведаеце, цывільных гарадскіх з'явах. І зручнасці ёсць, і дзякуй Богу. Ацяпленне ў нас на прыродным газу. І часам і печкі мы протапліваем. І хочу сказаць, што не адзінока жывем. Вельмі часта сустракаем гасцей. Ёсць чым падзяліцца, ёсць чым людзей пачаставаць. Капейкі не лічым, як гэта рабілі ў горадзе. І ведаеце, нейкія адбываюцца змены нават у светапоглядзе пад уздзеяннем прыроды, фізічнай працы. Таму вось гэтыя змены, канешне, вельмі добра, таму што і на старасці чалавеку трэба дбаць аб сваім развіцці, і духоўным, і матэрыяльным. Ой, сябры, ось зараз падышла я да такога мястэчка на хутары. Там на фоне зараз, бачыце, дуб і клён зрасліся разам. І вось там невялічкая хатка знаходзіцца. І клён сваімі галінкамі, ведаеце, небяспеку ўяўляе. І я так думаю, што дуб яго ўсё ж такі выцясне з гэтага, са свайго гэтага, такога мястэчка, бо насупраць хаты ўжо у нас раслі 4 дубкі. Ёсць у мяне такое відэа на канале, калі 5-й дубок ўсё ж такі выпаў. І вось цяпер у нас абмяркоўваем мы гэта ў сям'і, што рабіць з клёнам. Канешне, яго трэба неяк ліквідаваць. І шкада, хоць такое вось у іх суспольства, бачыце, як яны, дубок роўненькі, такі прыгожы, а клёнік вось гэтак выбіўся з боку і таксама спрабуе намацаць галінамі сонца. Штосьці будзем рабіць, таму што трэба неяк дбаць і пра ўласную небяспеку, таму што дрэва можа ў любы час рухнуць. І так, складаем на будучыя планы. Пераважна я. Чым займаюся? Бачыце, ліствы колькі. Зграбаю ў кучы. Буду і раблю па магчымасці ліставую зямлю. Ось у кучках у гэтых. Гэта ўсё ўгнаенне, нешта крыху і спальваем, але вось зграбаць рашылі ў кучы. Перасыпаю крыху зямлёй, такая праца у асалоду. Я не напрягаюся вельмі, раблю тое, што да душы. Муж займаецца сваімі ягаднікамі, вінаграднікамі. Вось такая ўжо позняя восень. Сёння з раніцы такі быў лістапад, а вось зараз сонца. Восень ёсць восень. Тэлефанавала сяброўцы сваёй, якая таксама там суседка моя, таксама думае сюды куды-небудзь пераехаць. Ёсць у нас ва ўсіх дачы па 5 сотак, але гэта зусім не тое жыццё, што на волі,
что на природе. И вот 20 километров от Кобрина находится наша вёска. Вот побач з нашай хатай недалёка молочно-товарный комплекс. Ведаеце, і здаецца, вот люди, ой, не, ферма побач, а я люблю. А мне вот, ведаеце, матуля моя некалі даяркай працавала, бабуля, дзяцінства на ферме праходзіла. Я ўвесь час бачу людзей. Тут увесь час нейкі движ. Вось. І, ведаеце, падстанцыя электрычная тут. І ўвесь час машыны, ўсё нешта робіцца, ўсё нешта так развіваецца. Карацей кажучы, жыццё цудоўная рэч. Кідайце горад, едьце ў вёску, пакуль тут яшчэ прадаюцца больш-менш прыстойныя хаты, якія можна набыць, і вось жыць цывілізавана, з перспектывай і такім чынам уласным прыкладам паказваць прыклад і з уласным дзеткам. Да сустрэчы, сябры! Чакайце новых відэа!